Савецкія партызаны былі на самай справе злачыннікамі і рабілі ваенныя злачынства супраць мірнага насельніцтва. Самы лепшы прыклад на тэрыторыі Смаленшчыны вы можаце ўбачыць, калі цікавіцесь Гуглу, якія вёскі былі спалены ў час праекта паперы дакумента 0428, калі чырвоная армія адступала і паліла вёскі. Хаця на самай справе вы можете зацікавіцца Гуглу, ён вам даст гатовыя вёскі, але цяжка знайсці ў інтэрнэту гатовыя дакументы, на якія можна ссылацца. Але калі мы кажам за афіцыйныя дакументы, можна знайсці, напрыклад, тую ж самую вёску Тарасаўку Бряншчыны, калі савецкія партызаны па афіцыйнай версіі, скажам, забілі паліцаяў, а па паперам, скажам, мясцовых калабарацыянісцкіх органаў была справа ў тым, і па нямецкім паперам, што савецкія партызаны забілі парадкова 150 чалавек на тэрыторыі вёскі, сярод якіх былі мірнае насельніцтва, жанчыны і дзеці. А калі мы кажам за Беларусь, якая з'яўляецца самым лепшым прыкладам, то можам з'явіць такую партызанскую часціну, як другая мінская брыгада, якая дзелала ваеннае злачынства на тэрыторыі вёскі Дражно. То есть тут таксама супраць мірнага насельніцтва на тэрыторыі вёскі Дражно. Але беларускіх братоў бельскіх, якія спалілі больш 10 вёсак. І калі мы кажам за савецкіх партызан, я бы адказаў, што не ўсё так, як ёсць на самай справе.